На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 15 лютага. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. Агляд адметных культурных мерапрыемстваў дня пачнём з агучвання падарунка, які робіць паклоннікам музыкі, свабоды і палёту праект «Міжнародны джаз» у Мінску. Сёння ўвечары ў вялікай зале Белдзяржфілармоніі адбудзецца канцэрт аднаго з лепшых вакалістаў свету Алана Харрыса з праграмай «Nobody Loves You Better». Джазмен выканае лепшыя джазавыя песні пра каханне. Спалучэнне правераных часам мелодый, неверагоднага голаса нью-йоркскага артыста і утульнай атмасферы ў стылі джаз-клуба – рэцэпт выдатнага вечара. А прыхільнікаў драматычнага мастацтва сёння ўвечары чакаюць у сталічным новым драматычным тэатры. «Шчасце маё» – так называецца спектакль, створаны рэжысёрам Сергеем Кулікоўскім па аднайменнай п'есе драматурга Александра Чарвінскага. Гэта меладраматычная гісторыя пра любоў і вернасць, высакародныя пачуцці і бескарыслівую ахвярнасць у імя шчасця каханага чалавека. Пастаноўка прысвечана 65-годдзю перамогі савецкага народа ў Вялікай айчыннай вайне. Спектакль мае вельмі добрыя водгукі, таму, калі вы яго яшчэ не паспелі ўбачыць, сёння ўвечары ёсць такая магчымасць. Беларускаму празаіку, драматургу, акадэміку Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, доктару філалагічных навук, заслужанаму дзеячу навукі Беларусі, народнаму пісьменніку Беларусі Івану Навуменку прысвечана перадача «Святло далёкай зоркі». 16 лютага класіку успомнілася б 92 гады. Людзі, якія ведалі таленавітага майстра мастацкага слова асабіста, раскажуць, якім ён быў чалавекам і творцам. Глядзіце перадачу на тэлеканале «Беларусь-3» заўтра ў 11 гадзін 35 хвілін. Богам яму быў дадзенай грунтоўнасць, артыстычная, манументальнасць, но гэта была карціна такая знешня, а за ёй хаваўся шчырый, адкрыты, сардэчны чалавек. Дастойны ўвагі праект «Мой любімы мастак» рэалізоўваецца на выставачнай пляцоўцы Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў. Галоўныя яго героі – таленавітыя дзеці і падлеткі Беларусі, Германіі і іх жывапісныя работы, якія з'явіліся пад уплывам карцін вялікіх мастакоў. Творы юных талентаў – вынік пераасэнсавання палотнаў геніяльных жывапісцаў. На выставе прадстаўлена каля 90 работ з каментарыямі і фотаздымкамі дзяцей ад 7 да 17 гадоў. Выстава не толькі дэманструе гледачам, як малююць сучасныя дзеці, але і расказвае, якімі яны бачаць сябе ў свеце і свет навокал. Апошні дзень работы выставы 18 лютага. Вялікі тэатр Беларусі запрашае. Сёння ўвечары вядучыя салісты оперы і музыканты сімфанічнага аркестра тэатра раскажуць прыгожую музычную гісторыю з інтрыгуючай назвай «Самае патаемнае пра каханне». У праграме песні з савецкіх кінафільмаў. Фартэпіянную партыю выканае лаўрэат міжнароднага конкурсу, канцэртмайстар тэатра Святлана Колас-Іванова. Штотыднёвую этнаграфічна-краязнаўчую праграму «Край», якая расказвае пра шматгранную беларускую спадчыну, тэлеканал «Беларусь-3» прапануе да прагляду заўтра ў 12 гадзін 45 хвілін. У чарговым выпуску гаворка пойдзе пра выцінанку-выбіванку, абрад жаніцьба коміна, тэатр моды, спадчына і цэнтр спадчына. Каб у нашым родзе не было перароду. І каб нашыя рэкі цяклі навекі. Каб нам усім Бог дапамог. На чарзе культурныя падзеі ў свеце. Па-майстэрску створаныя маскі, пышныя галаўныя ўборы і касцюмы ў стылі эпохі адраджэння і 17 стагоддзя такое можна ўбачыць толькі падчас венецыянскага карнавала. Асаблівай увагі заслугоўваюць і тыя, хто кожны год стварае карнавальныя касцюмы. На стварэнне касцюма патрэбна амаль месяц. Калі чалавек вырашыў прыйсці, а на карнавал за 10 дзён да пачатку, мы не зможам яму дапамагчы. У нас шмат пастаянных кліентаў, якія ў канцы карнавала ўжо задумваюцца пра наступны год. Мы сустракаемся на працягу года, каб рэалізаваць іх жаданні.
Традыцыя венецыянскіх карнавалаў зарадзілася амаль 1000 гадоў таму. Іх задачай было нагуляцца перад Вялікім постам. Само слова «карнавал» перакладаецца як «развітанне з мясам». Свята працягваецца 2 тыдні. У гэты час з раніцы да вечара наведвальнікаў будуць забаўляць бясконцае касцюміраванае прадстаўленне. Завершыцца ўсё ў тоўсты аўторак, які ў гэтым годзе выпадае на 28 лютага. Цікавую выставу лічаным гасцям горада падрыхтавалі супрацоўнікі Лідскага гістарычна-мастацкага музея. До 19 сакавіка тут можна даведацца пра гісторыю грошай на Гродзеншчыне з канца 18 стагоддзя да нашых дзён. Колькі зараблялі жыхары рэгіёна ў розныя гістарычныя эпохі і на што трацілі? Пра гэта і шмат іншае наведвальнікі могуць даведацца на выставе «Бывай мільянер» з фондаў Гродзенскага дзяржаўнага гістарычна-археалагічнага музея. Вяртаемся ў сталіцу і накіроўваемся ўвечары ў Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Янкі Купалы. Тут сёння местачковае кабарэ даюць. Гэта рэжысёрская фантазія, спроба ўявіць сабе астравок буржуазнага жыцця, які мог існаваць у Слонімі, Баранавічах, Гародні ці іншых гарадах і мястэчках заходняй Беларусі дзе-небудзь у 30-е гады мінулага стагоддзя. На думку рэжысёра Мікалая Пенігіна, у беларускім местачковым кабарэ абавязкова спявалі польскія, беларускія песні, песні на ідыш, штовечар збіраліся б аматары моднага на той час буржуазнага адпачынку. Менавіта таму ў спектаклі выкарыстана шмат твораў Мар'яна Хімара, Юльяна Тувіма, музыка італьянскіх кампазітараў Луіджі Дэнса і Джакіна Расіні, а таксама вядомыя песні Віктара Шалкевіча і народная музыка. Якімі яшчэ цікавымі культурнымі падзеямі і мерапрыемствамі адзначыліся гэтыя дні ў сюжэце нашых калег. У Лос-Анджелесе назвалі лаўрэатаў галоўнай прэміі ў галіне музыкі «Грэмі». 59-я цырымонія ўручэння пачалася з выступу Адель з хітом «Hello». Дарэчы, спявачка стала безумоўным трыумфатарам «Грэмі», як уладальніца песні года, альбому года, лепшага вакальнага поп-выканання і лепшага вакальнага поп-альбома. Абсалютную перамогу ў намінацыях рок-галіны пасмяротна прысудзілі Дэвіду Боуі і яго альбому «Black Star». Гэта лепшы альтэрнатыўны альбом, рок-выступ і рок-кампазіцыя. У межах цырымоніі Лэдзі Гага выступіла з «Металікай». Не менш чаканым быў «Старбой» ад Daft Punk і The Weeknd. На сцэне «Грэмі» ушанавалі памяць Джорджа Майкла і Прынца, якія пайшлі з жыцця ў 2016-м. Так Адель выканала кампазіцыю «Fast Love», Бруно Марс «Let's Go Crazy». Галоўнай гераіняй «Грэмі» стала Б'ёнсе, уладальніца лепшага музычнага відэа і лепшага урбан-альбома. Вобразы Мадоны і Нефертіці змянялі адзін аднаго за долю секунды, а велізарны хор масоўка выконваў свае партыі і ў імгненне знікаў са сцэны. Зразумела, лепш адзін раз убачыць гэты грандыёзны інтэрактыў, чым 100 разоў пачуць пра яго. У калейдаскопе адметнасцей сённяшняй каляндарнай даты узгадаем значныя гістарычныя падзеі і славутых асоб, якія нарадзіліся ў гэты дзень. 220 гадоў таму з'явіўся на свет будучы сталяр-чырванадрэўшчык, стваральнік знакамітых раяляў і фартэпіяна Генрых Штайнвер. Верагодна, сваё першае фартэпіяна ён стварыў ва ўзросце 25 гадоў у хатняй майстэрні, а пазней ажаніўся з дачкой багатага фабрыканта, які і фінансаваў захапленне зяця – канструяванне музычных інструментаў. Раялі і піяніна фірмы «Штайнвер» карысталіся попытам ва ўсёй Еўропе. А калі майстар разам з сям'ёй эмігрыраваў у ЗША, ён змяніў прозвішча і назву фірмы на амерыканскі манер атрымалася «Стайнвей». Першае створанае ў Штатах фартэпіяна было прададзена за $500. Астранамічныя на той час грошы. Сёння легендарны інструмент знаходзіцца ў Нью-Йоркскім музеі мастацтваў, а сучасныя раялі «Стайнвей» стаяць амаль ва ўсіх канцэртных залах свету. Сёння 113 гадоў з дня нараджэння славутай беларускай артысткі оперы Ларысы Александроўскай.
З дзяцінства яна спявала ў царкоўным хоры, пакуль яе не заўважыў вядомы ў Беларусі балалаечнік-віртуоз Зміцер Захар. Ён запрасіў юную спявачку ў маладзёжны аматарскі тэатр, і так пачалася яе кар'ера. Пазней ужо вядомая салістка оперы магла выконваць самыя разнастайныя партыі, але ж лепшай і самай любімай для яе была Кармен. І менавіта Ларысе Александроўскай, першай з усіх беларускіх артыстаў у 1940 годзе было прысуджана званне народнай артысткі Савецкага Саюза. А калі ёй было ўжо за 50, оперная дзіва зноў вырашыла вучыцца і паступіла на рэжысёрскі факультэт у ГІЦІС, пасля чаго стала галоўным рэжысёрам і мастацкім кіраўніком беларускага тэатра оперы і балета. Сёння дзень нараджэння адзначае знакаміты беларускі графік і жывапісец, народны мастак Беларусі Георгій Паплаўскі. Яго называюць майстрам афорта, лінгравюры і літаграфіі, акварэлі і малюнкаў пяром. Прыгажосць беларускай прыроды адлюстравана ў яго серыях «Мой край» і «Браслаўшчына. Край азёрны». Асваенню космасу прысвечаны цыкл «Высокае неба». Але ж мастацтвазнаўцы лічаць Георгія Паплаўскага ў першую чаргу яркім прадстаўніком так званага суровага стылю, пра што сведчыць яго антываенная серыя «Памяць», гераічныя цыклы «Белы кантынент» і «Камандор». А чытачам добра вядомая кніжная графіка мастака ў афармленні твораў Купалы, Куляшова, Караткевіча, Быкава, Адамовіча, класікаў сусветнай літаратуры, а таксама ў школьных падручніках. Зараз творы Георгія Паплаўскага знаходзяцца не толькі ў беларускіх, але і ў замежных музеях. Мінск вачамі мастакоў. Так называецца сацыякультурны праект, прысвечаны 950-годдзю горада Мінска. Падрабязней пра праект даведаемся ад намесніка генеральнага дырэктара па навуковай рабоце Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі Натальи Сяліцкай. Наталья, здравствуйте. Национальный художественный музей не перестает нас удивлять, на сей раз новым глобальным проектом «Минск глазами художников». Правильно ли я понимаю, что полотна с изображением нашей столицы переместятся из музейных фондов на улицы города и останутся там на целый год? Совершенно верно. Национальный художественный музей в этом году задумал грандиозный проект. Мы все празднуем 950-летие нашей любимой столицы. В нашей коллекции находится более 300 произведений, посвященных городу Минск. И это только живопись, не говоря уже о графических листах. И, конечно же, нашей идеей было показать репродукции с изображением Минска по всему городу. Скажите, по какому принципу будут размещаться картины? Скажем, в «Зеленом луге» мы увидим его же на полотне, только молодым? Это было бы идеально, чтобы во всех районах города Минска были представлены произведения из нашей коллекции, потому что город рос, развивался на глазах у художников, которые сейчас уже представляют старшее поколение. Более молодые художники видят его уже в современном виде. И действительно было бы интересно задумку воплотить в жизнь, когда, допустим, работа народного художника Гавриила Ващенко «Зеленый луг», где показан молодой растущий район, будет представлена именно в «Зеленом лугу», в том виде, в котором он сейчас уже существует. А только ли прошлое мы увидим на полотнах или найдется место и настоящему? Безусловно, этот проект посвящен больше истории нашего города, потому что мы планируем показать и довоенный Минск, и есть у нас несколько произведений военного периода, ну и, конечно, период его строительства. Но есть и молодые художники, которые и сейчас изображают Минск, и, возможно, где-то мы сможем увидеть и тот Минск, который привычен для нас здесь и сейчас. А кто из художников изображал нашу столицу и чьи работы мы увидим? В нашем проекте «Минск глазами художников» будут представлены произведения прежде всего народных и заслуженных мастеров. Среди них и картины Мая Вольфовича Данцига, и Леонида Щемилева, Гавриила Ващенко, Павла Масленникова и так далее. Но в то же время мы сможем увидеть Минск и в произведениях того же Дучица, который писал его сразу после войны, Павла Гавриленко, заслуженных мастеров, которых, может быть, широкая публика не так хорошо знает. Правильно ли я понимаю, что некоторые работы минчане увидят впервые?
Совершенно верно. Я повторюсь, что у нас в запасниках находится более 300 произведений, которые действительно широкий круг зрителей еще не видел. Наталья, легко ли осуществить такой проект? Задача стоит перед нами, конечно же, непростая. Музейщики готовы работать день и ночь. Конечно, ведется и отбор произведений, и анализ, каких авторов представить, как они будут сочетаться между собой в городской среде. Поэтому я думаю, что совместный труд должен увенчаться успехом. Спасибо, Наталья, и до встречи на улицах Минска. Всего доброго. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!